Новый молочно-таварный комплекс у вёсцы Церабліча открытого акционерного товариства «Полесская Нива» будаўнікі 24-й ПМК узвялі за 5 месяцев. Яшчэ ў пачатку мая гэтага года тут толькі колонны будущих коровников выселіся. А ўжо ў канцы верасня аб'ект здалі ў эксплуатацыю. Комплекс уяўляе сабой 2 фермы на 640 галоў и 1 молочно-даільны блок. Проект з'яўляецца тыпавым, падобны ж знаходзіцца ў Ольшанах. Старые фермы. Много где на привязи еще скот. Вот. Ну, что-то своими силами переделывали, сделали модернизацию какую-то там, переводили скот на беспривязное содержание. Ну, все это, понимаете, все это самоделка. А вот это действительно промышленное производство для молока, для производства потомства, для всего, для удобства для людей и для животных. Сёння комплекс яшчэ не працуе ў поўную моц, ідзе фарміраванне статку. Частку яго складае скот са старога комплексу, які знаходзіцца побач. У планах жа аднавіць пагалоўе цалкам. Канчатковая задача не толькі атрымліваць стабільныя высокія надоі, але якасць малака павышаць. Дадзенае запатрабаванне асабліва актуальны для Полесскай Нівы на фоне узбуйнення з 2 ліквідаванымі гаспадаркамі – Аграколас і Велімічы. Земляў, а відавочна-кармавой базы ў гаспадарцы стала ўдвая больш, а значыць, з'явілася нагода і пагалоўе статку павялічыць. Коровы в лучших условиях. Там просто старенькие, маленькие, малые помещения, доярки условия тоже. Тоже девок, и там кабинет свой был личный, и тут кабинет, и там прачечный, тут у нас прачечный, сушилка, и утюг, их кабинеты. Ну, лучше, вообще новые же самые лучшие. Са з'яўленнем новага комплексу Полесскай Ніве налічваецца ўжо 7 малочна-таварных фермаў. Агульны вал малака складае 38 тонн, палова – прадукт класа экстра. Абышлося будаўніцтва комплекса ў 6 мільёнаў 200 тысяч рублёў. 1 мільён быў выдаткаваны з абласнога бюджэта, астатняя частка – крэдытны рэсурс. Тэрмін акупальнасці сельскагаспадарчага аб'екта павінен скласці каля 10 гадоў. Тацяна Будгусаім, Юлія Краўчук, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».